Привітанне, мяне зовут Ксения Штыренкова, и сегодня я читаю третий раздел моего романа «Губернский детектив. Справа об кровавых дукатах». Закиданная вельготным брудом коляска подкатила до самого ганка бабулиного майонтка, ледь не перекуливши под моклых под дробным, а лишь зеленым вероснёвым дождиком прокшаных. Евгения Константиновна поспела притиснуть до себе кушек Стэдди, який марыў скарыстацца махчымасцю нарэшце вольным птахам вылезець за брыдлага затачэння. А татухна ўжо хацеў быў зусім імпэтам, што належыць палковніку ў адстаўцы, давясі да разумення мужыка хібы кіравання, якія яны цярпелі апошнюю гадзіну. Але ж тут яго ўвагу адцягнула эканомка. Яна выбегла іх сустракаць, ад самага парога голасна распачаўшы пералік усіх пошасцяў, што натрапілі на няшчасны маёнтак. Румяная, да па-святочнаму апранутая ў хрусткія спадніцы Ганна Юр'юна, былая прыгонная сялянка, вызваленая пані Канстанцыі ад залежнага становішча яшчэ да падпісання маніфесту імператарам. Па-ранейшаму аддана служыла сваёй гаспадыні і яе сям'і. Яна дбайна сачыла за парадкам у доме, хаця часам ейны клопат прымаў даволі дэспатычныя рысы. Умеў супраціўляцца гэтаму толькі пан Пракшын. Вось і зараз Ганна Юр'юна, не рызыкуючы спускацца з сухога да бліскучага чысцінёй ганка сама, кіравала слугамі, што пераносілі рэчы ў дом, ды паралельна давала справаздачу, ўжо трэці раз абмовіўшыся аб нейкіх значна горшых за з'яўленне трупа абставінах. Тым не менш, наўпрост яна аб іх не гаварыла, а настойвала на тым, каб пан з панначкай абавязкова зараз жа пераапрануліся ды напіліся гарачай гарбаты з малінавым сочвам, якое яна асабіста паставіла менавіта дзеля такіх выпадкаў. «Ягоровна!» – только строго и сказал Константин Миколаевич, перескочивший с коляски на ганок. Аканомка стяла в усны, незадоволенная тем, что пан так и не призвычаюся за стольки год не перекручивать по-руску имя ее батьки, але все ж таки отказала с неуластивым ее лаконизмом. За шмяну прислали сподарство. Докладнее не сподарство, а так. И она погардливо махнула рукой. «Уладковались у панском кабинете, да намагаются обрабовать наши припасы». Пан Пракшын толькі нешта неразборліва прапыхкаў, ды накіраваўся ў дом, пагрозліва адбіваючы абцасам кожны другі крок. Яўгенія Канстантынаўна выдрала з клумбы Тэдзі, які са смакам пэцкаў свае сталёвы залатыя кудзіры ў размоклым дзёрне, ды заспяшалася следам за татухнам. Калі панна Пракшына нагнала яго ў холе, той рэзка павярнуўся і загадаў дачцэ застацца з Ягораўнай, ды правясці сябе з дарогі да ладу такім тонам, што дзявіцы разам з заціснутым пад пахам псэм заставалася толькі ў думках адсалютаваць. Татухна ўзнімаўся па лесвіцы, што вяла наўпрост да кабінета, а Яўгенія Канстантынаўна, атрымаўшы абяцаныя гарбату ды сочыва, схапіла на хаду адну лыжачку і шпарка перадала брудна-калматага сабаку аканомцы. Тая выявіла на сваім абліччы рэзкую непрыхільнасць, ды так і засталася з гадаванцам на выцягнутых руках. Бо сама панна Пракшына, аберуч трымаючы тёплы кубак, з каторага яшчэ ўзнімалася духмяная пара, незаўважна прытанула пад лесвіцу, каб хаця б слыхам не прапусціць анічога, што адбывалася зараз наверсе. А гукі, што даносіліся да яе, ды з кожным імгненнем нарасталі, запаўняючы сабой усю прастору, сведчылі аб падзеях зусім не шараговых. Першае, з чым давялося сутыкнуцца Канстанціну Мікалаевічу яшчэ на падыходзе да кабінета, стаўся своеасаблівы водар, асобныя ноткі каторага ніяк нельга было пераблытаць з лестрэ дамбрэ. Падняўшыся яшчэ на некалькі прыступак, пан Пракшын злосна сціснуў парэнчы, нават не ўсведамляючы, што намагаецца пераламіць іх. Вачам яго з'явіўся заснулы салдат, які трапятліва расхінуўся на невялічкай канапцы соладка храпучы. «Устаць, сволач!» – прагрукатаў Канстанцін Мікалаевіч, страшна набліжаючыся да сваёй першай ахвяры. П'янюткі салдат ледзь паспеў выслізнуць з учэпістых пальцаў пана Пракшына, ды нырнуўшы ў таго пад рукой, кулём зляцеў з лесвіцы ўніз. Яўгенія Канстантынаўна вачыма праводзіла яго хісткую фігуру, ды выцягнула шыю, зазіраючы наверх. «Прозвішча! Званне!» Да дзявіцы даляталі чарговыя выбухі. Аднак таго, каму яны адрасаваліся, відаць, не ўразіў ні тон пана Пракшына, ні яго выгляд, каторому трэ адзначыць падмакрэлы сурдут, які татухна так і не паспеў перапрануць, не надаваў аніякай салідасці. «Папрашу звяртацца да мяне ваша благароддзе», Яўгенія Канстантынаўна пачула гугнявы голас. «Памагаты прыстава, губернскі сакратар Дзятлікаў, Антон Іванавіч. У сваёй прысутнасці нягодных мясцовых дзікунстваў не пацярплю. Вы хто?» «Мясцовых дзікунстваў?» Незважаючы на пытанне, задушэўна перапытаў гаспадар, быццам каштаваў кожнае сугучча кінутых яму словаў, а потым розгаласна паўтарыў.
Мясцовых дзікунстваў? Зараз я табе прыпомню і студзеньскае паўстанне, і руска-польскую вайну. Нябось сядзеў у мамкі пад лаўкай, ды пікнуць баяўся, а зараз выслужваешся, строіш сябе захопніка, трасешся за чын. Можна было падумаць, што на нядоўгі час у Канстанціна Мікалаевіча ўсяліўся дух пакінуты ў Менску цешчы. Так яго абразіў хамскі выпад губернскага сакратара, які ўжо з захапленнем голасна разважаў пра дваранскі звычай выклікання на дуэль. У гэтым пакоі адзін дваранін. То я зараз проста наб'ю табе морду, сволач. Па рэзка зачасцелай колькасці ўжывання гэтага слова, Яўгенія Канстанціновна зразумела, што татухнавы заявы даволі далёкія ад гіпатэтычнага складу. Вы мяне не свалачыце, я ганаровы грамадзянін, а вось ваша дваранства трэ яшчэ праверыць. Фанаберліва кінуў дзятлікаў, цалкам забыўшыся, што размаўляе зусім не з уяўным апанентам, як ён, відаць, любіў практыкаваць у сваіх думках. Палкоўнік у адстаўцы, Пракшын Канстанцін Мікалаевіч, патомны дваранін ад Пятра Вялікага, кавалер ордэна Святой Ганны і Святога Станіслава другой ступені, узнагароджаны медалём у памяць усходняй вайны. Аднымі вуснамі, паўтараючы за татухнам ягоныя рэгаліі, Яўгенія Канстанціновна пра сябе заўважыла, што ў запале сваёй тырады пан Пракшын цалкам забыўся на папярэднюю Ганну трэцяй ступені з мячамі за баявыя заслугі. З прыкрасцю пакруціўшы галавой, яна дапіла сваю гарбату і пакінула кубак на століку, дазволіўшы сабе на дыбачках узняцца па лесвіцы ды стаіцца непадалёк ад кабінета. Усё ж Канстанцін Мікалаевіч не на жарт разнерваваўся. Зараз панна Пракшына меркавала, ці то добра, альбо наадварот, што матухна не паехала з імі. Насамрэч слушна, што яна не сталася сведкай такой непрыхожай сітуацыі, аднак з іншага ж боку, каму потым супакойваць татухну? Як бы і доктар не спатрэбіўся. І калі месье Дзятлік, у татухнавых вуснах англамана французскія звароты гучалі асабліва крыўдна. І калі месье Дзятлік настойліва патрабуе, то я абяцаю зараз жа загадаць мужыкам вывезці яго ў лес, ды там, згодна са звычаем шляхты ў мінулыя гады, разабрацца з назаленнем гэтакіх свінняў, якія зафанаверыліся так, што... Аднак жа пан Пракшын не скончыў сваіх гарачых абяцанняў, бо губернскі сакратар ужо выбягаў з кабінета, прыціскаючы да галавы капялюш. І сапраўды, Дзятлік, адзначыла пра сябе Яўгенія Канстанціновна, паспеўшы разглядзець чырвоную, спатнелую ад спрэчкі ды сораму лысіну невялічкага чалавечка, за доўгім вастраватым носам, больш падобным да дзюбы. Толькі яго капялюш знік з вачэй, і панна Пракшына пачула, як недзе ўнізе заліўся хрыплым брэхам, што не пасаваў да яго мізэрнага цельца Тэдзі, ды нехта, віскнуўшы на зусім невысакароднай ноце, кінуўся ламіцца ў парадныя дзверы. Дзявіца ж заспяшалася ў кабінет, дзе на гаспадарскім стале панавалі рэшткі абуральнай карузэл. Што ж да татухны, то ён насуперак усім турбаванням панны Пракшыной не толькі не выяўляў прыкмет хваравітага стану пасля непрыемнай сутычкі, але ж сустрэў яе значна павесялелым ды ружавашчокім, быццам бы толькі што някепска размяўся, выконваючы гімнастычныя практыкаванні. Ну, Джыні, уразілася крымінальнымі карцінамі ва ўсёй іхняй драматычнай яскравасці, хмыкнуў Канстанцін Мікалаевіч. Падаецца, мне яны нават доказаў не сабралі. Падумаць толькі, не паспеюць атрымаць гэтае сваё грамадзянства, ды замест выканання абавязку службы ўжо спяшаюцца дадаваць да прозвішча рускія канчаткі, ды пышацца перад асобамі на 6 класаў вышэйшымі. Ты ходзі аб гэтым, я зараз жа іду разбірацца. Я з табой, дядзі. Гэта мы нават не будзем абмяркоўваць. Я ж казаў, ідзі да Ягораўны, яна табе дасць чаю з сочывам. Чаю з сочывам я ўжо напілася. Нават не намагайся мяне адгаворваць. Я ўсё роўна пайду, безапеляцыйна заявіла Яўгенія Канстанціновна. Пагадзіся, лішняя пара вачэй у пошуку доказаў не пашкодзіць. Вырашыўшы, што спрачацца будзе даўжэй, пан Пракшын, які ўжо трохі сцішыўся, каб больш не ўвязвацца ні ў якія дэбаты, але ж пакуль і не страціў засяроджанасці, пагадзіўся. Калі яны спусціліся на першы паверх, Канстанцін Мікалаевіч зноўку паклікаў эканомку. «Ягораўна, дзе было знойдзена цела?» «У штайнавым флігелі», – з гатоўнасцю адказала яна. «Калі яго знайшлі?» «Зранку. Фурманаў сын прыбег ды сказаў, што пабачыў флігелі мерцвяка. Паклічце-ка яго сюды», – загадаў пан Пракшын. Аканомка гукнула ў бок памяшканняў, дзе месцілася прыслуга, і ў холі з'явіўся хлопчык з трохі задужа затурбаваным для свайго ўзросту позіркам. «Ты знайшоў мерцвяка?» – запытаўся Канстанцін Мікалаевіч, нахмурыўшыся. «Я». Хлопчык адказваў нясмела, губляючыся перад панам, з якім раней яму размаўляць не даводзілася. «Ну дык распавядай, галубчык!» – пан Пракшын патрабавальна ўтаропіўся ў малога. «Дык што распавядаць? Я з раніцы пабег па бацьку, а там той мерцвяк. Дзе там?» – удакладніў Канстанцін Мікалаевіч. «У флігелі».
То дзверы былі адчыненыя, ты зайшоў унутр і ўбачыў мерцвяка. Не, я ўнутр не заходзіў. Праз акенца зірнуў, а там гэты. Хлопчык апусціў галаву, быццам у нечым баяўся прызнацца, а потым працягнуў. Я спужаўся, што гэта бацька ляжыць, і пабег назад у дом паклікаць каго-небудзь. А там хто аказаўся? Не ведаю. Ніхто не ведае. Нейкі чужынец. А што ж ты вырашыў, што гэта твой бацька? Пан Пракшын прыжмурыўся, выпрабавальна гледзячы на хлопчыка. Той з-пад ілба зыркнуў у адказ і не хочучы прыбубнеў. Увечары ён сказаў, што пабачыў флігелі разам са Штейнам нейкага чалавека. Маўляў, яны там крычалі ды валтузіліся. То бацька і пайшоў паглядзець, што там робіцца, але не вярнуўся. Значыцца, увечары ён не вярнуўся, а заўважылі вы гэта толькі раніцай. Маці на яго сердавала, то і не чакала, калі ён вернецца. А чаму маці сердавала? Малы няпэўна пацепнуў плячыма. Ну добра, мо тады пакажаш, як ты што знайшоў? Зноўку звярнуўся да яго пан Пракшын. Да флігеля правяду, а ўнутр не пайду. Трохі павагаўшыся, пагадзіўся хлопчык, а потым перажагнаўся. Мерцвякоў жах, як баюся. Яны рушылі з дома на двор. Тэдзі, пацягнуўшы носам праз прачыненыя парадныя дзверы прывабнае восеньскае паветра, кінуўся следам, аднак панна Пракшына спыніла яго і зноўку перадала непрыхільнай Ганне Юр'еўне, якая вырашыла вымясціць на ім сваё незадавальненне гаспадарамі, што ніяк не жадалі слухаць яе парадаў. Яна пайшла купаць няшчаснага пса, які падобныя экзекюшнс лічыў за абразу яго гонару, а Евгенія Константіновна, прытрымліваючы крысі, каб ушчэнт не запэцкацца па прыкладзе свайго гадаванца, зноў спяшалася за бацькам. Тым часам пан Пракшын падышоў да калёс, што з'явіліся на дварэ з ніадкуль. Вакол іх мітусіліся неаддаўнія захопнікі маёнтка. Дзядліка ўсё яшчэ задзірліва касавырыўся на Константіна Мікалаевіча, які нават не зірнуўшы ў яго бок, адкінуў радно ды ў нешта там углядаўся. Не паспела панна Пракшына наблізіцца, каб таксама паглядзець, як татух назагарадзіў сабой груз, ды нязручна сказаў, махнуўшы рукой у бок. «Пастой там, Джинні, далень, я зараз прападыду». Азірнуўшыся ў пошуках няпэўнага там, Яўгенія Константіновна скіравала да флігеля, дзе ўжо таптаўся сын фурмана. Зірнуўшы на пакутніцкі выраз малога, панна Пракшына нарэшце зразумела, што менавіта ляжала на калёсах. Аднак жа гэта чамусьці ніяк не ўзрушыла яе. Растрывожылася Евгенія Константіновна з-за ўласнай бессардэчнасці, але тут жа вырашыла, што ў дадзеным выпадку гэта наадварот з'яўляецца бясспрэчным плюсам. Ну як можна апісваць крымінальныя падзеі, увесь час не страчваючы прытомнасць? Ды і ніколі не заўважала яна за сабой такой дурной звычкі, беспадстаўна млець. Дзявіца запыталася ў хлопчыка, у якое акно ён што пабачыў. Той паказаў, ды Яўгенія Константіновна паспрабавала разгледзець праз занавескі месца забойства. Аднак, акрамя раскіданых па пакоі рэчаў, нічога знаменальнага пакуль заўважыць не атрымалася. Асоба забітага пакуль не высветлена, паведаміў татух, нарэшце далучыўшыся да дачкі. Забойства зроблена нейкім тупым, цяжкім прадметам, які знойдзены не быў. Выдатна. А як яго забілі? Пацікавілася панна Прыкшына. Моцна выцелі па галаве, як часцей за ўсё і здараецца ў падобных сітуацыях. Ну што ж, зойдзем паглядзець? Константін Мікалаевіч будзённа кіўнуў на дзверы. Фурманаў сын пры гэтых словах хацеў бы ўкінуцца прэч, аднак палкоўнік у адстаўцы не страціў рэакцыі ды схапіў малога за плячо. «Мо ты ўсё ж ведаеш, куды падзеўся твой бацька?» – спытаў пан Пракшын. «Не!» – хлопчык вырваўся ды пабег назад у дом. Константін Мікалаевіч задумліва паглядзеў яму ўслед, а потым адчыніў дзверы ды папярэдзіў. «Ступай асцярожна, нічога не хапай, каб усё заставалася, як было, Джинні». «Ты думаеш, мы адшугаем прыладу забойства?» – запыталася Евгенія Константіновна. «А не. Падазраю, што пасля гэтых малойчыкаў мы наўрад ці што здолеем знайсці, аднак скласці пэўнае меркаванне, спадзяюся, атрымаецца. Хадзем!» – татухна прапусціў яе наперад. Панна Пракшына агледзілася. Знутры таксама нічога не кідалася ў вочы насуперак тым карцінам, што з'яўляліся ёй па дарозе да маёнтка. Ну, хіба што ў пакоі належала як след прыбрацца, ды расставіць усё па месцах, што татух нарабіць строга забараніў. «Я думала, тут усё будзе ў крыві», – расчаравана заўважыла дзявіца. «Ты чакала, што сярод лужын не будзе куды стаць?» «Не, далень, для такога трэба прыкласці пэўныя высілкі, ды мець на мэце атрымаць тыя лужыны, каб прынамсі рана была нанесеная ножом, альбо справы тычылася агнястрэльная зброя, а так...» Константін Мікалаевіч хуткім позіркам абвёў пакой, ды асцярожна пераступаючы, каб прайсці ўглыб, працягнуў.
Забіты сканаў зусім не праз страту крыві, а з-за моцнага ўдару, што пашкодзіў яго мазгі. Асноўнае кровазліццё адбылося знутры. Толькі не наступай, калі ласка, на гэтую пляму. Яўгенія Канстанціновна ўжо збіралася перасунуцца за татухнам, але спахапілася. Яна ледзь не ўпячаталася туфлікам у галоўны доказ, які брудна барвовіў у міліметры ад яе. Менавіта тут нядаўна ляжаў нябожчык. Чамусьці невялічкая лапіна гэтая мела куды большае значэнне, чым усе ўяўныя крывавыя рэкі і акіяны. Панна Прыкшына зрабіла некалькі глыбокіх удыхаў, дык загадала сабе трымацца годна. Не хапала яшчэ за празмернай уражлівасці сапсаваць месцы злачынства. Каб не засяроджвацца на думках аб уласна трупе, ды не перашкаджаць татухну, яна зірнула ў акно. Але як на злосць, позірк натрапіў на калёсы, з якіх сцягнулі радно, ды зараз мясцілі агромністы лёдавы куб. Губернскі сакратар роспачна трос рукамі, ды намагаўся ў нечым запэўніць сваіх бязглуздых памагатых. Быццам у насмешку гэтаму пазбаўленаму ўсякай радасці відовішчу з-за хмар вызірнула бледнае сонца. Усё ж лепей было разглядаць раскіданыя рэчы, ацэньваючы, наколькі яны пасавалі да характарыстык зброі, чым зараз і займаўся Канстанцін Мікалаевіч. Скупыя промні, прабіваючыся праз трохі пыльныя шыбы, выхапілі некалькі дошак на падлозе, і ў шчыліне паміж імі прабегла іскрачка. «Мяркую, шукаць прыладу забойства трэба недзе ў іншым месцы», – падвёў вынік татухна. «Хадзем, тут мы больш нічога не…» «Пачакай, дэдзі!» Без цырымоны перапыніла яго Яўгенія Канстанціновна і прысела на кукішкі ў сонечным прастакутніку, каб разгледзець лепей. Там нешта захрасла. Ну-ка, ну-ка. Татухна насуперак сваім перасцярогам падабраў нож для паперы ды падкалупнуў штучку. На далоні ў пана Прыкшына з'явіўся невялічкі бліскучы кругляк. Гэта што, золата? Працягнула Яўгенія Канстанціновна, немаведама навошта панізіўшы голас. Віншую, Джинні! Здаецца, ты знайшла прычыну забойства. Аднак цяпер я ўвогуле нічога не разумею. Панна Прыкшына пытальна ўскінула брові. Паглядзі уважліва, з дакорам прамовіў татухна, працягваючы дачцы манету. Акрамя спорту і англаманства, у Канстанціна Мікалаевіча была яшчэ адна высакародная жарсць – калекцыянаванне. Татухна вельмі захапляўся рознымі гістарычнымі артэфактамі і не толькі паспеў абсталяваць у менскім доме ўласны Wonder Room, але таксама рэгулярна папаўняў дамашнюю бібліятэку як найноўшымі выданнямі этнаграфічных адкрыццяў, так і старадаўнімі фаліянтамі, што дапамагалі ўдакладняць тэарэтычны бок справы. Панну Прыкшыну таксама вабілі розныя цікавосткі, але насамрэч яе ўвагу больш прыцягвалі датычныя іх легенды і паданні. То пакуль татухна збіраў старажытныя рэчы, дачка калекцыянавала гісторыі, большая частка якіх была выдумана ёй самою. Што ж тычыцца ўмення прачытваць знакі і па іх рэканструяваць асобныя гістарычныя перыяды, у гэтым Яўгенія Канстанціновна была не надта спрактыкаваная, хаця яе і не турбавала, што выкрыццё злачынстваў, ды ўлюбёнае аналізаванне руху чалавечай душы па сутнасці тое ж самае. Зараз дзявіца ўтаропілася ў каштоўнасць, дывагалася, як не абняславіцца перад Канстанцінам Мікалаевічам за адсутнасцю якіх-небудзь ідэй. Той толькі ўздыхнуў ды патлумачыў. Гэта дукат. Бачыш вось тут лічбы? 1592. Гэта год, калі ён быў адчаканены. А вось на гэтым баку зык і тры рымскія лічбы. Імя ўладара, відаць, Зыгмунта III. «А, ды гэта польскі кароль!» – страпянулася панна Прыкшына, зірнуўшы на фігурку ў панцыры іншымі вачыма. «Але адкуль у Штейна такая старажытная манета?» «Ось гэта мяне і цікавіць. Малападобна, каб наш Людвіг Восіпавіч быў аматарам нумізматычнай навукі. Ды і падобныя хобі патрабуюць немалых грашовых выдаткаў. Хіба што атрымаў спадчыну? Але ад каго?» «Выбачай мне, дэдзі, але ж па маім сціплым меркаванні гэта далёка не адзіная магчымасць зажыцца золатам». «Слушны аргумент, Джинні», – пагадзіўся татухна. «Аднак я папрашу цябе пакуль не спяшацца з высновамі». «Відаць, тут усё зусім непроста. Падазраю, гэта не адзіная манета, што мае дачыненне да справы. Спадзяюся, размова са Штейнам дазволіць нешта высветліць». Канстанцін Мікалаевіч ужо разважаў, ці высушыла кароткачасовае з'яўленне сонейка размоклую дарогу, каб патрапіць у ашмяны сёння. Аднак, калі яны выйшлі з флігеля, на вуліцы зноўку сыпаў дробны дождж. Вырашыўшы, што яго дачка дастаткова загартаваная, каб не марнаваць час на непатрэбнае перачаканне на месцы злачынства, пан Пракшын скамандаваў зрабіць невялічкую прабежку да маёнтка, дзе іх мусіла чакаць утульная гасцёўня з працепленым камінам. Калёсы
Калёсы разам з натапыраным дзятлікавым і яго памагатымі якраз ад'язджалі ад двара. Цяпер панна Пракшына і яе татухна, перапрануўшыся ў сухое, сядзелі ў фатэлях і грэлі настылыя ногі ў мятніцах, час ад часу падліваючы гарачую ваду, а таксама цешачыся чарговай порцыяй гарбаты. Круціўся тут і Тэдзі, якога нядаўна выкупалі ды нават намагаліся расчасаць, з прычыны чаго пес стаўся ў два разы пульхнейшы праз мноства пасмачак, што закруціліся ў яго поўсці. Замест гарбаты ён намагаўся папіць наўпрост з мядніцы. Аднак Евгенія Константиновна, оставивши филижанку, посадила собаку себе на колени и взяла у руки невеличкий грабанёк, каб усё ж таки надать гадаванцу пристойный выгляд. Тем часом татухна засяроджена хмурился и наявно вёл у думках непростую дискуссию с самим собою. Их знаходка лежала на невеличком столику помеж фателями да поблизковала, весело отбиваючи святло огню у камине. Константин Миколаевич у черговый раз взял дукат да почал крутить у пальцах. «Что ж мы будем теперь робить?» – осторожно спытала его дашка. Пан Пракшын покрутил головой, да обурона вымовил. «Ну что я могу зараз зробить? Лесопилка стоит, наладка механизма вспыненная. Без Штейна справа не просунется, и мы змарнуем теперешнюю замову. Як выник, стратим гроши и надейных кастмез. Коли вядома, я не поспробую вмешаться у следства, да не займуся уласноручной усталёвкой, покуль адвокат будет ходайничать. Да речи, требуйте дать ему телеграмму». Евгения Константиновна округлила в очи девячися татухновым резолюциям. «Як можно зараз думать про бизнес, коли справа тычется забойства, да и выявление мотива гэнага страшного злачинства?» «Я, між іншим, зусім не про гэта», — тактовно сказала панна Пракшына. Яна знарочисто спынила позірк на дукаті, які дагэтуль заставаўся ў татухновых руках. «Ах, вось ты про што! Побачу, што я нады распытаю». Адмахнуўся Константин Миколаевич, аднак, адзначыўшы непрыхільныя змены ў абліччы дачкі, дадаў. «Калі цябе так цікавіць з'яўленне дуката ў інжынерскім флігелі, то няхай. Напішу графу Чапскаму. Усё ж ты маеш рацыю, Джинні. Гэтая манета пакуль наш адзіны доказ, і магчыма, яна шмат пра што можа распавесці. А каму як не графу ведаць пра гэта? Усё ж некалькі гадоў таму ён выдаў кнігу якраз па польскіх манетах. Сам я не разбіраюся ва ўсіх тонкасцях гэтага, ён узважыў на далоні дукат. Перыяду. То сапраўды, дашлю ліст. Спадзяюся, граф не пагрэбуе даўнім знаёмствам». Задаволеная тым, што здолела скіраваць татухнавы разважанне ў рацыянальнае, як ёй падавалася рэчышча, Яўгенія Константиновна хацела была працягнуць абмеркаванне дэталяў, якія маглі б выявіць яшчэ якія-небудзь схаваныя пакуль бакі справы. Аднак пан Пракшын рашуча спыніў следчыцкія парывы дачкі. Самалюбства дзявіцы было крыху ўшчэмлена. Яшчэ і Тэдзі прыхапіў за палец на знак помсты за не самае пяшчотнае расчэсванне. «Ну і добра. Пасля дынер яна сама ва ўсім разбярэцца. Панна Пракшына мела на мэце ўзняцца ў пакой, які ёй звычайна адвозілі падчас гасцявання ў бабулінам маёнтку. Ды дбайна апісаць у сваім нататніку ўсё, што яна сёння пабачыла. А пасля трошкі паразважаць ды супаставіць асобныя факты. Магчыма, ёй выпадзе нават нарысаваць табліцу, каб не выпускаць з памяці ніводнай дробязі. Даядаючы салодкі гарбузовы пірог, які Ганна Юр'еўна згатавала па модным амерыканскім рэцэпце, Яўгенія Константиновна меркавала, колькі слупкоў змесціцца ў яе падарожнай кніжыцы. Але ж татухна, які заўважна палагодню пасля смачнага пачастунку, насуперак усім планам панны Пракшыной прапанаваў закласці банчышка. Спачатку наша дзявіца хацела адмовіцца. Разменьваць літаратурнае натхненне ды цвёрды намер разблытаць злачынства на сумніўны азартны запал? Вядома ж, яна вышэйшая за падобныя ваганні і ўжо вырашыла, што абірае. Аднак спакуслівы татухнывы прыжмур, ды незнароку згаданы адмоўны вынік мінулай гульні, зрабілі сваю справу. Душа Яўгеніі Константиновны была захоплена заганным жаданнем адыграцца, якому яна не магла супраціўляцца. Таму праз некалькі імгненняў ламберны столік быў ужо раскладзены, пярэстыя калоды распакаваныя, уіскі разліты, а сігары, якіх у звычайным жыцці татухна ніяк не прызнаваў, клапоцячыся пра здароўе сваё і ўсёй сям'і, запаленыя. Добра, што матухна ўсё ж засталася ў Менску. Нарэшце, прасадзіўшы 10 рублёў асігнацыямі, панна Пракшына заўважыла, як ад распаленых пачуццяў, а мабыць ад звычайнай нягоднай сквапнасці, у яе зноў пачало паторгвацца вока. Прытрымліваючы яго пальцамі, ды спадзяючыся, што гэтая ейная рыса, што перашкаджае навучыцца як след бліфаваць, не надта кідаецца ў вочы,
Дзявіца паскардзілася татухну, што прымудрылася выдаткаваць увесь свой бюджэт, хаця месяц ледзь паспеў пачацца. «Я магу запісваць табе на вексель, улік пасагу далей», – з бязвінным выглядам прапанаваў Канстанцін Мікалаевіч. Аднак яго дачка запратэставала, бо з такім поспехам ёй пагражала застацца ўвогуле без якога-небудзь пасагу. Нават татухнава лесапілка не выратуе. Тым больш, што галоўны інжынер зараз знаходзіўся ў турме, і ў яго далейшы лёс пакуль нікому не быў вядомы. Але ж гэта панна Прыкшына ўсё-такі вырашыла абдумаць заўтра. За расчаравання ад гульні ды трохі задужага для яе напою творчыя намаганні цалкам рассеяліся. Палічыўшы, што за ноч назіранні ў яе галаве толькі самі сабою сістэматызуюцца, Яўгенія Канстанціновна пусціла Тэдзі занырыцца ў коўдру, чаго ў Менску ніколі яму не дазваляла, і забылася моцным сном. На гэтым на сёння ўсё, а заўтра следство протягнется. Евгения Константиновна уласноручно допросить одну со сведок. Пока-пока!